Вітання, мої шановні глядачі, я вас вітаю у новій частці City Skyline 2, де ми будуємо цудовний город на узбережжі моря і так само там же знаходиться рака, тобто кровиться дельта, третє місце пригоже, ми розвиваємося, у нас шмат напереді, тому починаємо. Так, дороженькі мої, що у нас тут було? У нас почалися некие проблемы з дорогами, нам треба буде їх вирішати. Тут, бачите, у нас ті люди, які приїжджають до нас у містечко, яны нават з-за того, що тут кольцо зроблено, і все видатно просто працює як кольцо. Але проблема узнікає ось на повороті у правий бок, одразу містечко, яны користуються менавіта гэтай дорогою, чатырохпасавай. То бок нам треба будзе гэта перапрацаваць, магчыма, зрабіць чатырохпасавыя на вуліцах, паглядзім, але гэта толькі ў бліжэйшым будучыні. У гэтым роліку, але трохі пазней. А другое, я б хацеў яшчэ паглядзець, што вось гэта такое, навошта яно тут патрэбна, можа знесці. Наколькі я разумею, яна нешта ад нас атрымлівае ў якасці падаткаў. 6000 плюс у нас усё добра ідзе, і нам трэба пабудаваць вугляныя шахты. Што здарылася? Ну і што далей? Будем расці, будем развівацца, у нас есть патрэба ў жылле, у жытле. Давайте так, да, і пры гэтым пры ўсім, бачыце, камерцыйнае патрабуецца яшчэ жытло. Ну, то бок справу хапае, добра. Давайте пачнем у першую чаргу вось з гэтага. Гэта у нас патрабавала драўніну, правда? This building is empty and available for rent. І ніхто тут не селіцца. То бок яна даступная, але ніхто не селіцца. Націснем на паузу, знесем гэта. Так, усё. Пазбавіліся. Ці выраслі нашы выдаткі? Не выраслі, добра. Па-другое, нам трэба знайсці вугаль. Я смяркую так, што калі мы пабудуем вугляную шахту, яна нам дапаможа паменшыць вось гэтая патрэба нашай вугальнай электрастанцыі. Мы ўжо зараз дасягнулі нейкага ліміту, мы яе выкарыстоўваем амаль на 100%, правда ж? Яна спатрабляе 20 тоннаў вугаллю. Ну, карацей, ну, хапай. На 100%, бачыце, у яе загрузка, 107 эфектыўнасць. Ну, карацей, усё астатняе мы прадаем, але, наколькі разумею, прадаецца зусім не шмат. Так, 3,14 мегаватты ўсяго ж. То бок вы разумееце, што зусім трошачкі засталося, і мы гэты ліміт увесь з'емо. То бок наш горад будзе скарыстоўваць усю магутнасць гэтай станцыі, нам спатрэбіцца ці яшчэ адна, ці нешта мы будзем сабе тут выдумляць, што нам пабудаваць. Таму вугаль, давайте шукаць вугаль. Недзе ён тут быў, вось тут гэтая. О, вось яно, знайшоў, усё выдатна. Добра, гэта мы пабудавалі. Сметнік ёсць з палігонам, дабыча вугалю таксама ёсць. Добра, дзякуй Богу, мы знайшлі ўсё, мы ўсё наладзі, тут у нас будзе ісці здабыча вугалю. О, адразу 11 працаўнікоў, выдатна проста. Ну-ка, што у нас там адбываецца на нашым электрастанцыі? Бачите, тут у нас что змянілася? Мы можем выраўняць спажыванне электрычнасці з выдаткамі на падтрыманне гэтай электрычнасці. Вось яна што.
То бок мы можам скараціць гэта. Дарэчы, мы вось зараз скарацілі падтрыманне сметніка. І таксама мы яго можам вывесці ў плюс. О, тут, слухайце, эканоміка. Эканоміка на эканоміцы. Добра. Так, наша наступная задача. Паколькі у нас ёсць здабыча, якая нам прыносіць ужо 122 з 22. Ёсць. Так, левел, я так разумею, мы будзем падымаць у нашым меню, калі мы будзем скіл-поінты вытрачаць. Добра. Так, гэта ўсё мне вельмі падабаецца пакуль што. Нам трэба камерцыйную забудову зрабіць. А я мяркую, што мы можам пачынаць ужо вось тут. Ужо вось тут працаваць, не лес пакуль што няхай будзе. Вось тут наверсе мы гэта і зробім. Камерцыйная, звычайная нам даступная. О, цэлая вуліца. Выдатна. Па правым баку у нас будзе ісці камерцыйная зона. Людзі ўжо пачалі там працаваць. Супер. Нешта забудоўваць. Паглядзім потым, што з гэта атрымаецца. Так, і патрабуецца яшчэ трохі офісаў і прамысловасці. Вось адзінае, ведаеце, што я ўсё ж такі трэба заняцца рухам. І мне падаецца, трэба будзе вось гэтую дарогу выправіць ужо зараз на іншую. Так, патрэба ў жыллі пакуль што падрасла трошачкі, але нас гэта не цікавіць. Як у нас тут справы ідуць? 6700, добра. Пакуль што ўсё добра. О, хлопцы паехалі на паркоўку. Выдатна. Малайцы. Паркуюцца бокам як. Мне цікава паркуюцца, глядзіце. Чакай, з прычэпам. Так, не туды, не ў тыя дзверы, зразумеў. О, божа, хто вас вучыў, хто вам правы выдаў. Так, давайте наступнае вырашаць. Бляха, трэба будзе неяк пачакаць, каб эканоміка. 7377 прыбытку ў месяц. Ух, выдатна проста. Ці ў дзень. Карацей, паглядзім. Пакуль што гэтыя плошчы яшчэ не здаліся, але ўжо хуценька будуць з'яўляцца. Так, добра, прамысловасць працуе, вугальная станцыя працуе, усё працуе. Я прапаную зараз скіпнуць час, пакуль мы сабе заробім грошыкаў. І вось наш 5-ы майлстоун. Супер, мы дасягнулі памеру невялічкага гораду. Гэта проста выдатна, гэта вельмі прыемна. Так, спачатку паставім паузу, бо ў нас ужо ёсць магчымасць, я так разумею, набыць клетку. Глядзіце, што б я хацеў. Па-першае, я б хацеў усё ж такі выйсці да мора. Па-першае, вось наша дарога. Нам трэба атрымаць доступ да мадэрнізацыі гэтай дарогі. 11 000 на падтрыманне, ай-яй-яй-яй. 20 000 яна каштуе і 11 000 яна на падтрымку будзе сябе патрабаваць. Зразумеў. Мы пакуль што развіваемся ў межах сваёй клеткі. Так, я паблытаў, нічога страшнага. Не асуджвайце, калі ласка, не засуджвайце. Так, што гэта у нас такое? Першае, што гэта? Пошта. Ой, у нас пошты няма. У нас пошты не было, ёлы мала. Як гэта так? Гэта яшчык для лістоў. Не, сюды не. Вось так. Добра, адзін тут ёсць. Другі трэба неяк. Вось тут не падаецца. Так. І трэці, вось тут, бачыце, у нас ёсць патрэба. Выдатна. У прамзоне я не ведаю, но у офісах дакладна-то патрэбна. У прамзоне, няхай будзе. Потым усё роўна тут з'явіцца яшчэ нейкія дадатковыя аб'екты. Усё.
Все. Поштовий офіс. Ці патрэбны ён? Storage capacity. Мне падаецца, ён не патрабуецца тут. Пакуль што нам не патрабуецца паштовы гэты офіс, таму мы проста пойдзем сабе далей. Так, ты што тычна дарогі? Вось гэты кавалак у мяне ёсць ідэя змяніць яе на 4-пасавы. 4-lane road. Вось гэта, магчыма, тое, што мне патрэбна. Так, у два бакі. У два бакі па дзве лініі. Выдатна, так? Пакуль няма ідэяў больш. Добра, пакуль што вырашылі вось так гэтую праблему. Не ведаю, наколькі яна вырашальная, тут усё ж такі, але 4 пасы ў гэтым баку. Ну, плюс-мінус. Так, што тычыцца трафіку. Пакуль што гэтых паведамленняў, што нейкія тут праблемы з трафікам з'яўляюцца, яны зніклі. Ад нас патрабуецца жыллё. Жыллё high density. High density жыллё. Вау! Ты толькі паглядзі, ну-ка. Ну, давай так. І камерцыйная таксама плошча. Камерцыйная плошча. Так. A housing shortage is driving up prices in the area. That's right, Glenda. But apparently that's not all good news. We're joined today by an expert guest, Professor Nutbutter. Welcome, Professor. Так, поползлоте зелёное вниз. Ну, high density нам недоступная пакуль што. Пакуль што недоступная, бо на 8 узроўні мы пакуль што горад мае 5 ўзровень. Гэта немагчыма. Офісы патрэбны яшчэ, правда ж. Усё, офісы пачалі будавацца. Адзіна толькі не ведаю, навошта я тут паставіў, ну ладно, няхай будзе. Радыёмачта. Дзякуй Богу, мы яе можам паставіць проста паўсюль, дзе толькі заўгодна, і у нас тут акурат такі ёсць пустэча. Яму дарога патрэбна. Навошта табе дарога? О, ну не. Навошта табе дарога? Traffic slowdowns and damage to crops and property are expected. Citizens are advised to remain indoors until the situation passes. Охоп сягаем. Добра, зрабілі. У нас ёсць радыёвежа. Выглядае, конечно, на сабе вельмі так убога. Ну, які вось добра. Іншыя тут не прыдумлялі, я так разумею. Супер, офіс забудоўваецца. Адзінае толькі трэба вырашыць пытанне з жыллём. Жыллём. Можа так? Пачнеш будавацца, не? О, все, я трапіў. Вот і яно было. Полезла вниз, выдатна. Город расце, 5397. Супер. Цікава, што тут будзе такое высокае? Гэта мы вырашылі. З трафікам мы вырашылі больш-менш. Ужо тут не стаяць гэтыя пробкі. Яны тут звужэння няма, то яны добра сабе едуць. Так, офісы будуюцца, яны не патрэбныя. Зусім трошачкі трэба паднесці колькасць прамысловасці. Але дзеля гэтага мне падаецца, трэба ўжо новыя дарогі будаваць. І тут фактычна тут я не хачу будаваць нічога на узбярэжжы, бо гэта ж рака, праўда? Мы будзем расці вось у гэты бок. Зараз трэба будзе ўзяць дарогу.
Вось так. І адзначым гэтыя зоны пад забудову прамысловасцю. І всё, паляцелі будаваць. Ух! Як не хапала ім прамысловыя зоны. Так, гэта нешта светленькае. Так, гэта мы таксама ўжо зацвердзілі. Усё, палезла ўніз наша патрэба, выдатна. Ну што я прапаную ў такім выпадку на бягучы момант. Гэтую каротенькую серыю мы скончым. Што гэта такое? Электрычнасці не хапае. Выдатна проста. Выдатна. Мы ўжо дасягнулі нашага ліміту. Мы больш не можам вырабляць электрычнасць, таму пауза. 100 000 каштуе новая электрастанцыя. І яна яшчэ на падтрымку патрабуе ад 5 до 45. Ну, смела можна казаць 45. Тут у нас не хапае таму, што мы не укладзімся ў ветравыя электрастанцыі. У нас далёка знаходзіцца в нашай горадзе найлепшы вецер на лакацыі. Пры гэтым адная такая штука дае толькі 5 мегаваттаў. Каштуе 25, то бок за 100 000 мы можам пабудаваць 4, максімальна 20. Слухайце, дык яны лепш за вугальную. Яны ў тыя самыя кошты выдаюць нам тую самую энергію, пры гэтым яна зялёная, але адзіная падтрымка каштуе больш, так? 7,5 на 4. Памножыць гэта прыблізна 30 000 вось гэтых крэдытаў. А гэтая каштуе 30 000 до 40. А, не, ўсё ж такі гэта ветравая турбіна, яна нам будзе і каштаваць менш. Ну, хутчэй бы дарасці да гораду, да памеру вось сюды. Хоць ты купляй гэтыя плітачкі вось гэтыя акурат да таго моманту, пакуль не дасягнем да гары, і потым на адной такой засадзіць усё ветравымі турбінамі. Зразумела. Не, давайте зараз вырашым. Раз узнікла такая у нас патрэба, гэта трэба праблему вырашаць. Тут пытанняў няма. Гэта трэба вырашыць. Энергія нам патрэбная. І штосьці мне падказвае, трэба будаваць другую станцыю. Выйсця няма. Усё. Ну што ж, наш плюс хіба што зараз патане. Патоне наш плюс, так. Ну, сюды яны з'едуць, магчыма. Вось так вось, усё добра. Больш-менш прыгожа. І пры гэтым, я так разумею, мы вырашылі праблему энергіі у нас, правда? Так, ну што ты мне абраў адразу? Давайте паглядзім. Так, у нас усё гэта энергія, яка вырабляецца зараз з залішкамі, яна выходзіць вонкі на продаж. Як там пажывае наш вугаль? Здабыча вугалю. Ці ты пакажаш, колькі ты здабываеш тут? Efficiency 84%. 105, супер. То бок энергії вам не хапала, зараз хапаю, вы глядзіце ютубчык ці што? Можете зараджаць свае мабільныя гаджеты на працоўным месцы. Ну што, мы пакуль што вырашылі нашы ўсе праблемы зноўку. Мы зрабілі дарогу, вырашылі больш-менш нашу праблему з трафікам. Адзіна толькі яны тут сутыкнуліся ўсё роўна, акурат на гэтай дарозе, дзе гэта нельга рабіць. Але ўсё ж такі зрабілі сабакі такія. Так, галоўная вуліца наша, якая аб'ядноўвае ўсе часткі гораду, яны тут паркуюцца. Чаму не зразумела, яны што, праз лес ідуць да хаты? Ну, няхай сабе, добра. Я не супер. Хай сабе ходзіць праз лес. Трэба яшчэ ось так аб'яднаць. 227. У нас пакуль што ідзе плюс 9000. Супер. Аб'ядноўваем. Аб'ядноўваем. Так. Так, ведаеш што? Крывую мне зрабі. І не так. Давай вось так.
О, видатно. Second Moon Radio with your host, J. Thomas Hornbuckle. Tune in Ось так ось можна так само скараціць. Супер. Добре, я лічу, што на гэты момант, на бягучы момант, мы скончылі з гэтай серыі. Няхай сабе яна і кароткая, у нас з'явіліся дзве патрэбы дадатковыя. Гэта, я так разумею, з бяспекаю, з абаронай, з аховай здароўя. Вось. І наступная серыя у нас будзе менавіта пра гэта. Мы будзем паляпшаць якасць жыцця ў нашым невялічкім горадзе, будуючы як пажарныя станцыі, так і паліцэйскія ўчасткі і ўсё астатняе. Добра, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Хутка з вами побачымся. Падпісвайце, не забывайцеся падпісацца, паставіць падабайку на гэтым канале пра гульні, ды і не толькі. Усё, хутка побачымся, усім пакой.